14 жніўня Байсол адзначае 4 гады. Мая асабістая падзяка Андрэю Стрыжаку і ягонай камандзе за іх працу і дапамогу палітзняволеным ды іх сем'ям. Жадаю нам усім хутчэй павярнуцца дамоў. Наши уже у Курске. Площадь боевых действий в Курской области превысила 1000 квадратных километров. В Киеве заявили, что контролируют эту территорию. Сябры, служба хуткай гуманітарнай дапамогі аб'яўляе пра адкрыццё традыцыйнага збору для дзяцей палітвязняў «Збяром дзіця ў школу». Сёлета акцыя праходзіць для дзяцей школьнага і дашкольнага ўзросту. Многія сем'і палітвязняў адчуваюць фінансавыя цяжкасці. Адзін або абодва бацькі знаходзяцца ў зняволенні і не могуць забяспечыць сваіх родных на волі. Наша дапамога ў падрыхтоўцы дзяцей да садку і школы палегчыць фінансавы цяжар для іх сямей. Усе выпускі, што тычацца мусароў, якія ў дачыненні да мяне парушалі заканадаўства, я скідваю ім асабіста ў месенджерах, у каго ёсць. Ім і іх родным. Адказу не чакаю, але раблю гэта дзеля таго, каб іх сваякі ведалі, якія жывёліны ды злачынцы з'яўляюцца чальцамі іх сям'і. Каб ведалі, што гэтыя факты ёсць набыткам галоснасці і жылі з гэтым увесь час, чакаючы нязручных пытанняў і насмешлівых позіркаў. У гэты раз я атрымаў адваротную сувязь ад брата сумнавядомага амапаўца Віталя Аўтушэнка, пра якога я здымаў апошні відос. Яго брат Мікалай меў тупасць абвергнуць мае словы аб 2 сваіх крымінальных зашкварах. Кажа, што ў 11-м яго мусара п'янага не лавілі, а ў 20-м ён не біў у твар жанчыну, за которую атрымаў 3 гады умоўна і пазбег зоны, дзе яму, на мой погляд, самае месца. Я упэўнены, што гэта ягоны крынжотны брат Віталя Аўтушэнка памог яму вырашыць праблему з п'яным рулём і са збіццём жанчыны. Я кажу Міколе, можете пачытаць цалкам нашу перапіску па ссылцы в апісанні, што інфармацыю дастаю ад Белпола. А Мікола піша, што не ведае, што такое за Белпол. Я думаю, хлусіць, хаця, можа і не. Мікола і такі, як Мікола, зразумейце раз і назаўсёды, што звесткі аб вашых злачынствах знаходзяцца ў дзяржаўных лукашэнкаўскіх базах дадзеных. А Белпол наўпрост валодае этімі базамі. Таму памылкі быць не можа. Таму, Мікола, выбачай. Ты і твая малапрыемная сямейка мне 100 гадоў не патрэбны, але твой брат – мярзотнік, злачынец, які зарабляе грошы, здзійсняючы злачынства супраць грамадзян Беларусі, устаў на маім шляху. А я яму нічога не дараваў. Нічога. І праз гэта вось усплыў ты, мелкі агідны крымінальны бесёнак, і твой бацька, што збівае тваю маці. Неўзабаве краіна для жыцця адкрывае ў Польшы дзіцячы летнік для самых уразлівых беларускіх і украінскіх дзетак, чые бацькі у турмах або на фронце. Для тых, каму больш няма адкуль чакаць дапамогі. Краіна для жыцця звяртаецца да ўсіх, хто мае магчымасць падтрымаць летнік для адаптацыі беларускіх і украінскіх дзяцей у іншым грамадстве. Важная справа, бо нават у дарослых парой апускаюцца рукі. І, карыстаючыся магчымасцю, я хачу шчыра падзякаваць Белполу за супрацоўніцтва са мной, за тое, што даюць мне інфармацыю, балючую інфармацыю, крытычную інфармацыю, але самае галоўнае, дакладную інфармацыю з дзяржаўных крыніцаў Лукашэнкі пра тых, хто, надзеўшы пагоны, парушаў і працягвае парушаць заканадаўства. І ніякіх памылак тут не можа існаваць. Як не можа існаваць ніякіх сумненняў у тым, што справядлівая кара для мусароў, перакладу на расійскі, возмездзе, непазбежна. Але ўсё ж такі неяк не адтуль я зайшоў. Тое, што
робіць для мяне Білпол асабіста, нельга параўнаць з тым, што Білпол робіць наогул. І для Беларусі, і для спынення вайны ва ўкраіне. Білпол наносіць моцныя ўдары па нелегальным бізнесам мафіёзнага клана злачынцы Лукашенка, па самому Лукашенка, асабіста па ягонай злачыннай сямейцы. Дзякуючы працы Білполу, рэжым картаплянай галавы атрымоўвае санкцыі. Санкцыі. Частка іх працы – гэта агульнадаступнае відэа, а ёсць і непублічныя моманты. Працоўныя сустрэчы, якія, магчыма, значна больш брутальна ўплываюць на справы Лукашенка, чым відосы. Білпол прадстаўляюць 4 публічныя асобы. Непублічных жа людзей значна больш. Яны працуюць штодня. Штодня збіраюць, апрацоўваюць і перадаюць замежным калегам ды Інтэрполу крытычную для рэжыма Лукашэнкі інфармацыю. А аднойчы я стаў сведкай, як Білпол здымае свае відэа. Хочаш такую красивую цішотку? На ёй напісана «Калян, твой тата фашыст». Пераходзь па ссылцы ў апісанне, там ёсць уся інфармейшн. Для таго, каб зняць нармалёвы відос, патрэбна нармалёвая каманда спецоў. Гук, святло, флешкі, правады і ўсё такое. Карацей, апаратура. Таксама патрэбны транспарт, каб усю гэтую купу прывезці на лакацыю. Ну і, вядома, патрэбна і сама гэтая лакацыя, дэкарацыя. Усім гэтым у Білполе займаецца чалавек, блізкі да кінематографа. Спецыяліст па арганізацыі несанкцыяваных мерапрыемстваў, прэсавы сакратар Білпола, блогер Аляксандр Кабанаў. Кабанаў любіць брутал, лакацыі ў стылі лофт і не упускае магчымасці пажэрці. Ні пры якіх абставінах. Кажа, што яшчэ дагэтуль пасля крыткі не адышоў. Ну, наогул, хорошы дзядзька, але курыць. Мацвей Купрэйчык і Володя Жыгар. Гэтыя людзі вельмі прыблізілі лукашэнкаўскі скон. Кожнае іх расследаванне непараўнальна нішчыць здароўе картаплянага фюрэра і забівае цвік у дамавіну ягонага рэжыму. Калі ў кадры Мацвей, яго здымае Уладзімір. Калі ў камеру нешта кажа Уладзімір, то здымае адпаведна Мацвей. Яны не давяраюць аніякім аператарам і самі ўсё робляць, бо кожны фільм для іх як уласнае дзіця. Шмат хто з вас падумаў, а на халеру ім такое вялікае памяшканне. Адказ вельмі просты, таму што у той дзень Білпол зняў ажно 5 фільмаў. І ў тым ліку самае велізарнае сваё расследаванне пра БелАЗ. Таму вось і памяшканне вялікае. Шмат відэа, шмат дэкарацый, вялікае памяшканне. Новае расследаванне Білпол глядзіце неўзабаве ў нядзелю 18 жніўня. На гэтым, паважаныя сябры, усё. Я жадаю як мага хутчэй Лукашэнцы трапіць у Гаагу, а ягонаму рэжыму як мага хутчэй разваліцца і нам ужо у рэшце рэшт будаваць новую Беларусь. Бачце, якія падзеі здзяйсняюцца. Курск ужо наш. Я спадзяюся, што хутка нашы прыйдуць і да нас, і нам трэба быць на гатове. Таму заклікаю вас усіх, шаноўныя гледачы, данатце ЗСУ, данатце палку імя Каліновскага, данатце палітвязням, байсолу, дапамагайце адно аднаму. Толькі так мы пераможам зло, а яго трэба абавязкова перамагчы. Вы ж самі бачыце, проста так адседзецца не ўдасца. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Нех жыве Польска! Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы веў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму,
быў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.